Так, вітанкі мої шановныя. Так, не праспалі. Хутка, Алекс. Бачу, што ў чаціку ўжо напісалі, малайцы, чакайце. Дзякую велічэзна, усіх вітаю. Затрымка не па маёй віне, на жаль. Непрыемны сюрпрыз адбыўся зараз перад пачаткам стрыму. Адзінае, што ведаеце, я зараз яшчэ нейкую музыку. Будзе гэтае. Каб было што, пад што размаўляць. Давайце патлумачу, што адбылося. Перад запускам стрыму скончыў працу і адпаведна запусціў RedKit. Зараз вы бачыце мой працоўны стол, дарэчы, павінны бачыць. А вось на Твічы я бачу, што все так, як належыць. На Ютубе крыху інакш, але так, як трэба, ўсё роўна. Так, UI Light, выдатна, дзякуй. Вітаначкі ўсім яшчэ раз. Давайте пачнем. Не ведаю, якая халера, учора я скончыў працу, маецца на увазе працу над праектам па беларусізатары. Вось, а сёння чамусьці яна западарувала пераўсталёўкі. Дзякуй Богу, яна пацягнула стары праект, у якім мы зараз і знаходзімся. Вось, я ўжо праверыў, лакалізацыя працуе. То бок, я вельмі спадзяюся на тое, што апошняе, што я зрабіў стэпы, я не захоўваў праект, бо яно аўтаматычна ім захоўваецца. Вось, зараз давайте ўсё па парадку. Спачатку стрыма тэхнічка, потым трошкі пагуляем, паглядзім, што ў нас, як гэты прагрэс, які быў зроблены. На бегучы момант амаль за 2 месяцы, таму што я пачаў недзе пад Раство каталіцкае ў снежні. То бок, лише што тыдзень будзе 2 месяцы, як я працую над беларусізатарам. Чаму? Нібы ўсё даволі лёгка тут і тыпу па словах непасрэдна распрацоўнікоў гульні. Усе стрынгі, вось гэтыя, бачыце, локалайз стрынг, калі мы сюды зойдзем, то бачым, што у нас ёсць доступ да будь-якой мовы, якой мы можам змяняць і гэтак далей. Вось, я працаваў над расейскаю часткаю. Чаму? Таму што толькі яна падтрымлівала кірыліцу, гэта першае, па-другое, толькі яна дазваляе выкарыстоўваць унискладовае, вось, і гэткія рэчы. Усе астатнія я спрабаваў, шчыра кажу, была і польская, ангельская, нямецкая, і нават я выкарыстоўваў так вось гэтую частку. Чаму менавіта гэта? Таму што яна спрошчаная. Вось, я па іншых не лазіў, бо ёсць яшчэ іерогліфы тыпу японскі і так далей. Гэта я ўжо не рабіў. Але толькі расейская выключна па сутнасці падтрымлівае, я так разумею, і украінскую, і беларускую у тым ліку. Як вы бачыце зараз, чаму была абрана пераклад менавіта з расейскай? Таму што калі мы займаемся рэдактурай вось гэтага поля, value так, то выгрузіць мы яго можам толькі тады зрабіць экспорт, калі мы ўнеслі нейкія змены сюды. То бок, у файле CSV, якая потым з'яўлялася, куды спампоўваеш яе, там з'яўлялася вось гэты радочак з гэтым вось катэгорыяй і ключом. Ключ унікальны, як вы ўсе разумееце, правда? Гэта каб потым можна было знайсці гэты пераклад. Вось, ну і адпаведна выкарыстаць яго у гульні. Вітанкі, Лепусь. Лёха, вітаначкі табе таксама. Пытанечка, ці не загучная музыка? Мне часці падаецца, яна крыху перашкаджае. Так. Я так зраблю, калі вы не супраць. Вось, адпаведна, гэта было першае абмежаванне, якое я сустрэў. І у чым гэтае ж абмежаванне па сутнасці праяўляецца? То бок, калі я адчыню вось тут свой Google Диск, дзе я працаваў непасрэдна над перакладам, выкарыстоўваючы Gemini перакладчык. Вось такі файл з'яўляўся. CSV толькі трошкі інакш выглядае. Як бачыце, тут ID-шка яна адразу скасаваная, тым не менш. Каб потым перанесці беларускую, вось, выгрузіў гэтую, так, тут толькі адзінае, што быў выдалены маркер, які я выкарыстоўваў для азначэння змены. Сюды ўжо пхаў пераклад.
Так, потым, калі я вяртаюся ўжо сюды, я мог бы зрабіць імпарт, але ён куру не спрацаваў. І гэта зацягнула, па сутнасці, пераклад гэтых стрынгаў яшчэ на месяц. Потому што я пераклад пераносіў уручную, то бок береш радочак, бачыце, ён тут у нас ужо на беларускай, дзякуй Богу, капіюеш яго склад, ну то бок, што там у ім ёсць, ідзеш у файлік, у пошук убіваеш, ён табе паказвае вось тут, адсюль капіруеш, пераносіш сюды. Вось. І такім чынам мы прайшлі, як бачыце, 765 сторонак. Амаль што месяц на гэта і пайшоў. Алсевіч, вітанашкі. Крацівась такая справа была марудная, але, дзякуй Богу, пладавітая. Усё гэта атрымалася, усё гэта было перанесенае. Я быў задаволены, думаю, ну зараз як жахну, а маецца на ўвазе, што запушчу гульню, а яна мне як пакажа ўвесь свой контент. Але ж не. Так не адбылося. На жаль, у самой гульні яшчэ ёсць шмат месцаў, дзе выкарыстоўваецца тэкст, і гэты тэкст не перакладзены быў. А чаму? А таму, што ў гульні маецца вялічэзная колькасць файлаў, вось такіх як тут. Так, яны пачынаюцца ад левелу, па сутнасці вось карнявая тэчка, якая займаецца, тут ёсць анімацыі і гэтак далей, гэтак далей. Як бачыце, вось тут ёсць яшчэ квесты, ёсць скрыпты. Я ж працаваў, вось, напрыклад, над гэтымі рэчамі. Калі, напрыклад, мы іх адчынім, вось гэтыя менавіта тэксты, якія ёсць у гульны, і яны курва па ўсіх тэчках размеркаваныя, даволі складана іх шукаць, таму што няма ніякага фільтру, нічога такого, каб я мог гэта ці спампаваць, ці выкарыстаць. Вось тут мы рэдактар сцэны. І вось, дзякуй Богу, апошнія мае змены учорашнія яны захаваліся, і ўсё добра. То бок праект мы не згубілі. Вось, у чым палягае праблема тут працы, бо, магчыма, вы заўважылі, што ёсць апазнака, вось гэта вось птушачка, чекбокс, а вось ёсць замок. Таму што гэта тое, што перакладзена, і вы заўважылі. Вось тут вось ёсць такая херабора, і яе я не магу перакласці. Ну, у сэнсе магу, давайце вось зараз. Возьмем наўпрост выкарыстаем звычайны рэдактар. Так. І потым захаваем. І яно не дасць. Вы бачыце, яно піша, што тут гэта да гэтай сцэны нейкі тэмплейт актора, бард, драгадар. Няма такой сутнасці, хаця яна ёсць. Гульня вялікая, неверагодна вялікая. Вось. І што адбываецца потым, калі зачыняеш гэта выкенца? Ніхуя. Вось так, вось яна карацей не дае. Вось гэта будзе вісець. Я яшчэ праэксперыментую такім чынам, каб гэта вось вакенца зачыніць. Потым павярнуцца вось сюды і паспрабаваць захаваць свет. Такім чынам, прасці. Але гэта будзе ўжо пратэставана пазней. Магчыма, яно дасць. Магчыма, таму што калі мы завяршаем сесію з рэдкітам, уся вось гэтая херабора, якая тыпу зараз у аператыўкі, мабыць, яна захоўваецца, яна проста знікае. Так, пайшлі далей, што было перакладзена на бягучы момант, таму што, як я казаў, месяц першы заняло пераклад тэксту, вось, потым яго накатванне на гульню, потым я пайшоў па вось пралозе, знайшоў такія рэчы, гэта я зараз, калі што, буду дапамогі прасіць, мабыць, аўдыторыі хтосьці можа ведае, а можа хтосьці і не, як працаваць вось з гэтымі праблемамі. Таму што мы бачылі, што там першая памылка — гэта адсутнасць сутнасці актор. Вось тут крыху горш, таму што гэта кат-сцэна opening base, такой opening scene. Это менавіта тая сцэна, якая пачынаецца з Геральта. Так, калі хто памятае, хто гуляў у Ведзьмара, той ведае гэта ад першую сцэну. Вось, і такім чынам яна выглядае. Тут можна глядзець за прагрэс. Дарэчы, гэта выглядае цікава, і можна паглядзець на тое, што ў Геральта ніхера тут няма. Там яно схаванае пад вадою, калі што. Вось. Ну і тут Йенніфер выклікала гэтую пачвару, якая, тыпу, учэпіць Геральта за тое самае месца.
Кантакт адбыўся. Карацей, на што я тут, бачыце, зноўку не захаванае, то бок. Добра, мы гэта як-небудзь вырашым. Я гэта перакладаў. Я ўсё гэта перакладаў, потым толькі знайшоў тое, што калі ў нас ёсць вось такая праблема чырвоная, яна не дае захоўваць беларускую частку. Ну, то бок то, што мы змянілі ў сцэнары. Вось, калі раптам хто ведае, як гэта ўсё змяняць, як гэтага пазбегнуць, як гэта можна захаваць, нягледзячы на чырвоную вось гэту вось штуку. Вось, то калі ласачка ў каментарах адзначце, таму што гэта яшчэ не ўсе, то бок мы бачылі зараз зноўку наяўнасць актора сутнасці. Вось, іх тут даволі шмат узнікала, то бок то, што зялёнае, як я паўтараў ужо, гэта тое, што было змененае, то, што з замком не змененае. Вось, як бачыце, часам узнікаем. Зараз я знайду з камераю. Дзесьці была камера. МГР падаецца, у МГР. Так, элемент uses actor. Зноўку, дарэчы, актора, якія чырвоныя. Ну, карацей, раптам хто ведае, хто займаўся калісьці, ёсць яшчэ праблемы з камерамі. Я разумею, што гэта недзе вось тут. Вось на гэтай скалі штосьці трэба зрабіць, каб былі змены адпаведныя і перасталі быць чырвонымі. Мне галоўнае, каб захаваўся тэкст. Гэта можа быць і без змен у непасрэдна функцыянале. Вось, і галоўнае, каб толькі тэкст захаваўся. Вось, там ужо паглядзім, як можна яго перамагчы. Карацей, што ў нас на бягучы момант зроблена, што я прайшоў, што не прайшоў. Гэта ў нас пралог, квесты, вось тут. Я прайшоў па ўсіх тэчках, якія адносяцца да пралога. Вось тут. Я ўсё роўна яшчэ перад тым, як рабіць, яшчэ раз прабяжуся па ўсіх гэтых тэчках. Потым я прайшоў іду зараз secondary NPC. Відэасцэны я зрабіў. Тут яна ўсяго адна. Сайт-квесты я таксама зрабіў, усе 3 тэчкі. Main NPC зрабіў. Майнер-квесты зрабіў. Generic-квесты часткова. Эпілог. Чамусьці я вырашыў, што яго таксама варта было б зрабіць. Я яго зрабіў. Ось, але гэта, ну, як вы разумееце, далёка ад пралогу. Так, вось гэта я тут палазіў, але паколькі яно называецца сметніцай, то я не ведаю, наколькі яно будзе працаваць, не будзе працаваць. Карацей, я спыніўся, па сутнасці, пасля першай гэтай вось. Па сутнасці, нічога і не змянілася, не засталося. Карацей, вялікая частка контенту пераведзеная. Адзінае, што толькі ёсць праблема ўзнікла з файламі, якія па сутнасці не далі магчымасці захаваць той дыялог, які магчыма. Тым не менш, штосьці ў гэтай гульнёй ёсць. Шкада, што немагчыма зрабіць, ведаеце, вось калі не атрымалася разбіць на функцыянальныя часткі гэты праект, маецца на увазі пераклад. То бок, калі б уся абсалютна, як гэта, стрынгі, то бок увесь абсалютна тэкст, які маецца. Я разумею, пра што я кажу. У сэнсе ты пра мову ці ты пра прадмет, які мы зараз абмяркоўваем. Рэдвардан, вітанкі. То бок, каб я мог, напрыклад, пасля перакладу стрынгаў чакаць, што ўвесь тэкст, які не вымаўляецца персанажам, ён будзе перакладзены. Няма такой магчымасці. Напрыклад, нават калі мы бяром пралог, так, тут не ўвесь тэкст, які адносіцца да пачатку гульні. Чаму? Таму што у гульні да халеры ўсё ж такі непісяў, які адносяцца да галоўных, і гэта Весемір, напрыклад. Рэплікі ягоныя тут знаходзяцца. Тая самая Йенніфер, тыя самыя Цыры малая, чакайце, там быў яшчэ 2 ведзьмары, Ламберт і Эскель. Яны ўсе тут, калі што. Потым яшчэ ёсць майнер-квесты. Яны таксама адносяцца да пралогу, і там таксама ёсць то, што перакладаць. Generic-квесты там таксама там ёсць. Secondary NPC таксама ёсць у пралогу ўсё. Ну, карацей, да халеры інфармацыя раскідана, і
Я вось зараз галоўнае пытанне маю ў сваёй галаве, як яго вырашыць не ведаю яшчэ. Гэта тое, ці варта публікаваць гэты беларусізатар, які сёння ёсць. Так, вось я адзінае, што магу сказаць, што гэта вось, за што я адпавядаю, што вось гэта перакладзена, блядь, да 765 старонкі. Разумееце, то бок абсалютна ўсё, дарэчы, не без багаў. Багі давайце я вам пакажу, калі мы запусцім гульню ўжо, але багі ёсць. Вось, напрыклад, сустрэў такі баг, калі мы будзем выкарыстоўваць так, да халеры ён знойдзе. Так, давай і пераключымся на расейшчыну. ЕА. Ну куды ты знікла? Чаму менавіта так выглядае гэтае слова? Не ведаю чаму. Гэта тупа баг, які ёсць на галоўнай старонкі, на галоўным меню. Яго, гэтага слова, няма у маім перакладзе. Пры гэтым пры ўсім вядома, што ёсць беларускае, так. Анімацыі відэа, хіра сабе. Вось гэта зараз было цікавая знаходка. Гэта таму, што я зараз яго і паставіў прыдорачна. Таму што курсор зменіў сваё палажэнне. Чакайце, пакуль што яно запішацца. Вось, карацей, ёсць беларускае слово відэа, так, пра якое напісана праз у галоўным меню, яно напісанае праз нібы па-расейску. Але з беларускаю і вось гэта мяне проста парвало на шматкі. Гэта было вельмі дзіўна бачыць. Так, гэта першы баг. Карацей, зараз скончым з гэтым, я запушчу гульню і далей пойдзем патроху разбірацца, што да чаго. Вось. Так што ў мяне да вас, да аўдыторыі, ёсць два пытанні. Гэта калі вы можете дапамагчы з багамі, якія ўзнікаюць падчас захавання сцэнару раптам, і можете падказаць, чаму там камера злятае, чаму злятае агучка, як падцягнуць гэты энціці. Вось. Калі не, то, адпаведна, я калі дараблю ўсё, што робіцца хутка і сваімі рукамі, сваёй галавою, а потым возьмуся за дебаг, реверс-інжынірынгам, як гэта завецца яшчэ. То бок буду браць сцэну, захаваю праект, выгружу яго, а ўжо потым буду над сцэнамі працаваць такім чынам, што буду штосьці выдаляць, штосьці дадаваць, спадзявацца на тое, што яно ўсё ж такі гэта змены спрацуюць. І адпаведна знайсці ключык хлопцы-дзяўчыны. Red Warden, ты не адказаў на пытанне, табе зразумела, што я кажу, ці табе зразумела, што адбываецца на экране з аплікацыяй гэтай праграмы. Так, добра, захавалі. Захавалі. Это можна зачыніць. Гэта мы паглядзелі, зачынілі. Давай адпаведна запускаць. Чакай. Вось што трэба яшчэ зрабіць, пабліш. Таму што ў нас усё захавалася, як я бачу, мой учорашні прагрэс. Трэба запекчы. Вось. Пачакаем крыхушча. І потым накацім ужо на гульню непасрэдна апошняе абнаўленне. Вожык, вітаначкі. Гусенікі. Hello, гусі, кажа Вожык. Вітанкі, як твае справы, Вожык? Ты там бачыў, дарэчы, студыя, якая працуе над гульнёй, гэта сярэднявечнаю, выбачаюся. Яна выклала новы дэма-ролік. Вось, мабыць, мы ў дэмку таксама пагуляем на наступным тыдні. Вось, а я прапанаваў у агучку цябе, бо яны ніяк. Мабыць, не маюць кантакту з табою. Бо яны выкарыстоўвалі чала, які агучваў у 90-х. Нешта бачу, але пагуляйце за мяне. Абавязкова, ты паглядзі. Ты як сёння, дарэчы, на халдавер зойдзеш? Бо ты нейкі няўпомнены быў у дыскордзе. Дык там жа ёсць агучка беларуская. Там, чакай, на роліку? Не, там расейская была.
Пастараешься. А давай гэта, слухай, як я не ведаю, ўсё ж такі, ну, сур'ёзна да пытання гэтага. Скажы, так я буду. Што ў цябе можа не атрымацца? Tiles of Meadows. Ну так. Я пра ролик непасрэдна. Ролик, які яны выпусцілі да дэма. У мяне фільм вісіць недароблены, хачу дарабіць да 18 паспець. То бок, ты калі не даробіш да 18, ты проста не прыйдзеш? За нейкага там фільма? О, курва. А калі прыйсці, пагуляць 1,5-2 гадзіны і пайсці нейкага фільма? Ты я ж не ведаю, што там перакладаеш. Што ён нясе? Во, я прыйду, во, малайчына. Вось гэта малайчына. Вось гэта ухваляю. Верзія лухту, неправда. Не. Дарэчы, што за фільм перакладаеш зараз? Бітва за бітвай? А што за ён такі? Я такога не ведаю. Нават нічого ніколі. Гэта нешта на ад зніжкі. Гэта нешта падобнае на баброў? Зомбі-баброў? Не ведаю ён. Бітва за бітву. Fight after fight. War after war. Сам ты бобр. One battle after another. Я не памятаю такого, вож. Дзяры мне. Ну і прыйшоў, абліў лайноў. І зараз пойдзе сабе далей працаваць, што я цябе не ведаю. Всё, пойду на мід. Я ж кажу. Левацкі фільм. Такі не трэба перакладаць на беларускую. Олдскул, дарэчы, ты учора там зноўку нейкай херню напісаў наконт Літві літоўцаў. У нас і так насельніцтва левацкае. Ну, затое добра ж. Не зусім яно і левацкае, няправда. Проста, так бы мовіць, альтэрнатыва, яна моўчкі сядзіць. Ну, гэта нам вырашаць, а гэта правда, вожык. Тупое. Ну, бля, пачынаецца олдскул. Давай кончу ўжо з гэтым. Не трэба так. Паладзін, дзе ты вырашыў паўстраму кампіляваць файлы рэдкіце ці нешта зламалася? Не, яно звычайна хутчэй ідзе. Гэта, мабыць, проста праз трансляцыю, што яно завісае. Таму што звычайна, ну, недзе ў 2 разы, ось, калі лічыць па захаванні тэкстаў, тое, што мы рабілі ў localization strings, яно звычайна ў 2 разы хутчэй было. Ну, недзе так, можа трошки больш, можа трошки менш, не ўзгадаю ўжо. Даўно захоўваў, але зараз з гэтым кукінгам, ну, тут трэба патрымацца, тым больш, што даволі вялікая колькасць зменаў была зробленая, бо я апошні раз інстал рабіў, ой, дай бог, 2 тыдні таму недзе. 1,5, штось такое, я вось накатваў апошнюю версію, там, і пасля гэтага пераклаў другасных NPC, Амгыра, усё, што звязана было з Нільфгардам. Main NPC пераклаў і пачаў перакладаць вось тыя сцэны, якія паказаў, так? Сайт-квесты, ці як ён там зовуцца, уже не памятаю. Ось, крацей там былі вось гэтыя, бля... Все, я пабег, давай, божак, і вяртайся. Ты гэта, не кідай гэтую справу, заходзіць на стрымы. Вось, то бок, ну, да халеры перакладаў. Прыблізна, калі так агулам ацаніць, колькі было дыялогу перакладзена за гэтыя тыдзень, ці колькі там было павы 2 тыдні, гэта недзе, ну, ад 40% атрымліваецца. Гэта вось тое, што ён зараз перапрацоўвае ўсё. Таму яно вісіць. Так што, дай час, слухай, дай спачнуць кампу гэтаму. Дай ўжо даробіш, што трэба, і потым мы накоцім. І пачнем гуляцца.
Трэба было апошнюю версію дэманстраваць, бо зараз можа нешта зламацца і не будзе аніякай дэманстрацыі. Яно захаваецца ў любым выпадку. Гульня ўсё роўна, я ж кажу, у ёй ужо накатана тое, што было 1,5 тыдні таму. Ну, не памятаю, 1,5-2 тыдні, неважна. Вось, так што ўсё роўна гэта ўсё, што вы бачылі, ўсё, што вам паказаў, амаль што ўсё, апроч апошняга апдейта, яно ўжо ёсць у гульні. Вось, і ўжо потым будзем глядзець. Нават калі зараз яно нешта пойдзе не так, ўсё роўна пабачым прагрэс, які ёсць. Вось адзінае, што я кажу, вось калі я увесь тэкст перанёс, я шчаслівы такі запусціў гульню, каб паглядзець, што да чаго, убачыў там гэтыя два багі, а потым убачыў, што не ўсе тэксты перакладзены, такі воу, засмуціўся, нават увогуле вырашыў, што апублікаваць не буду, тому што ўражанне абсалютна іншае. У цябе ёсць каманда, ага, так, правая і левая называюцца, у кожнай па 5 пальцаў. Алсевіч. Не, ўсё ў сваё хлябала. Каманда падтрымкі, дарэчы, вось, так, гэта ёсць, так. Колькі там, 3 падпісчыкі на Твічы было. Ну штосьці яно, ну зусім просто замерла. Ці ты робіш, ці ты спіш? Што ты робіш? Не зразумела. На 27% ужо колькі? Хвілін 5, напэўна. Алсевіч, зараз каманду замяняе Шаіха. Все, што ёсць. У мяне ёсць асобныя чаты з шаіхамі, дзе я абмяркоўваю некаторыя рэчы, калі я іх раптам не ведаю, там нейкія крылатыя выразы, ці ёсць сумневы пра тое, што ці сапраўды гэты выраз і з'яўляецца беларускім, бо то, ну, моцна расейшчыны пахне. Майк, вітаначкі, гэта што, зборна Беларусі? Не, без збору, Майк. Гэта я проста паказваю прагрэс. Зараз яно захаваецца, мы накоцім, пойдзем гуляць у Ведзьмара. Гэта просто паказваю, таму што, Майк, план быў іншы наконт беларусізатара з дапамогай Шаі ўсё зрабіць. Першую версію беларусізатара за тыдзень недзе, гэта было напрыканцы снежня. Вось, і на працягу 2 месяцаў яшчэ дарабіць дыялогі, але ўсё пайшло па адным месцы, таму што, ну, шмат тэхнічных абмежаванняў сустрэлася. Ну і таму вырашыў, што вось 2 месяцы аўдыторыі казаў пра тое, што раблю, і штосьці трэба паказаць, разумееш? Перад зялёнай хутчэй... Ну так, слухай, гэты мімас. Мімас, так, хутчэй будзе, сапраўды, калі на зялёную паставіць, сачыць за пікселямі гэтымі, як яны там перамяшчаюцца. Так, хатняя жывела хіба што ў камандзе, ну 2, сапраўды. Але не, ты ведаеш, гэта такая каманда, бо гэта каты, што лепш без іх. Зараз захаваецца тым часам радкі Step 4 11 з 11. Ну так, ну, чакай. Зараз самы кепскі радок, ён больш за ўсё часу заўсёды адымае. Step, крок. Усё пебалеў. Зараз нешта збудзе. Зараз такі выбачаюся, усё зачыніў, усё выдалі. Пераўсталёй. Так, а курсор не павінен быць анімаваны? Чаму анімаваны? Сістэмны, звычайны, бо рэдкіт гэта ж не гульня, гэта рэдактар. Ну так, ён круціцца. Там гэтая светлая мясцінка такая засветленая.
яна круціцца па колцы. Ностальгічная песня попала у вушы, я так разумею. Ностальгічная? Алсевіч, гэта мінулага году песня. Ну, у сэнсе таго, што гэта ремікс 100%, але каб было зразумела, што праца ідзе, у цябе не бачна, што яна круціцца? Ну, блин. Магу сядзець круціць самому, ведаеш, вось так. Закруцілася. Вось так лепш. Добра, калі так лепш, то добра. Карацей, пакуль цяжка ацаніць, колькі яшчэ засталося часу, таму што ну, блин, вытрачаецца час проста на пошукі файлаў. Вось, таму як я скончу агульныя вось гэта вось непісі, дженерікі і гэтак далей, я скончу, праверу яшчэ раз пралог, потым пайду у частку першую, потым другую, потым трэцюю, потым эпілог яшчэ раз праверу. Вось, адпаведна, трэба будзе прабегчыся па ўсіх тэчках, якія маюцца ад пачатку па парадку. Вось, і ўжо потым ваяваць неяк з гэтымі вось багамі, якія не даюць магчымасці захаваць. Мы працягваем з дызайнерам перакладаць відарысы. Добра? Масіры рэдкіт, кажа паладзін. Тыпу лагодзіць. Алсевіч, мне таксама ёсць думкі пра тое, што трэба будзе пазнаходзіць, але ж зноўку гэта пасля тэксту уже, калі будуць перакладзены, таму што там адразу на працоўным стале всялякія плашкі ёсць, якія адносяцца тыпу да каменных сэрцаў ці крывя і віно, дапаўненні, то яны адпаведна ж як малюнкі зроблены расійскую, але таксама гэта ўсё можна знайсці і адпаведна выправіць. Праверу дыспетчера, мо завісла прога. Ты ведаеш, для яе гэта звычайны стан, тое, што вось зараз адбываецца. Это просто што яно так выглядае, па факце ж гэта не працую. Просто яна пастаянна так. Яна часам мне не падабаецца, асабліва вось калі ты робіш сцэнар, які я паказваў, ты з відэасцэны пераключаешся на сцэнар і ціснеш захаванне, і яна вось просто натуральна павісае, то бок яна нічога не дазваляе табе зрабіць з гэтым акенцам. Вось, і адзінае, што ты можаш, гэта чакаць. І ніякай анімацыі вось гэтага курсору няма, нічога. То бок яна просто тыпу павісае. Адзінае, што я заўсёды, калі так раблю, я адразу націскаю на прев'ю, то бок, каб глядзець відэа, пераключыцца з сцэнара на відэа. І я разумею, што калі яна пераключыцца, адпаведна ўсё, яна захаванне здзейсніла. Так што, ну такая, яна вельмі спецыфічная, гэта прога. Як я бачу па сваіх магчымасцях, не вельмі аптымізавана яшчэ да ўсяго ж. Вось, але як ёсць. Яшчэ з перакладам дапамагае украінец, які рабіў украінізатар Крайофір. Але ж ты казаў, што там init файл нейкі толькі, правда ж, Крайофір, там бок там не надта шмат ужо працы было з тым, каб зрабіць. Я сёння чытаў навіну аб выхадзе першай часткі Вядзьмара, яна выйдзе не пазней 26-28, а реворк ты маеш на ўвазе. Так, так.
Бо ўсе сілы яны кінулі на дапаўненне, якое зноўку выйдзе, штосьці накшталт крывя і віно і каменныя сэрцы. Вось, і чацвёртую частку яны дапіліваюць. У любым выпадку яны анонсілі, што выпусцяць гэты ремастер для першай часткі толькі пасля выйсця чацвёртай. Ну якой халер божухна, ну гэта трэш нейкі. Такое адчуванне, нібы большую частку ўжо гэтага стрыму займае проста захаванне. Там жа не будзе шмат тэксту. Там таксама шмат тэксту, чаму не? Не столькі, колькі ў трэцяй частцы, але тым не менш, усё роўна шмат. Да это ж РПГ, Алсевич. Это ж не нейкі там платформер. Аркада ці нешта падобнае. 3D RPG. Колькі я ўжо перакладаю? 2 месяцы. Гульня, ну... І там шмат тэксту, там это дзе? Ну так, вядома. Ну я ж неяк табе распавядаў, што толькі гэтыя тэкставыя радочкі, іх усяго існуе 15 103 радочкі. Кожны радочак гэта альбо слова асобнае, якое паведамляе, тыпу, што гэта селянін перад табою, каменьчык, там нейкая расліна і гэтак далей, да зместу кніжкі. То бок, уяві сабе, колькі гэта слоў. Там, напэўна, вылазіць, не ведаю, пад 500 000. Гэта толькі тэкставая інфармацыя. А вось, а калі брацца яшчэ за дыялогі, то бок, ну павялічвай. Адпаведна, недзе настолькі ж. Мяркую, што не менш будзем. Вы з хлопцамі не хацелі б згуляць у Left 4 Dead 1 на 2, мне падаецца. Першая ці другая. Яна больш дынамічная за Species Unknown. Не, я ніколі не абмяркоўваў гэта з імі. Вось, неяк ведаеш, пакуль што гэтых Species Unknown хапае. Учора ўвогуле вельмі весела было. Парагаталі. Вось, а так... Ну, такія, ведаеш, гульні з гэтымі зомбакамі я асабіста не вельмі люблю. Калісьці гуляў першы Left 4 Dead, а ўжо потым на другой нават цікавасці і сілаў не было. Памятаю, што механікі добрыя былі, а вот сюжэт мяне абсалютна не зацікавіў. Ну ты мне дасі хоць што-небудзь зрабіць, ці не?
А хтосьці ж, дарэчы, паладзін згуляў жа ж са стрымераў, я памятаю. Не каточак, Шагаэль, а хтосьці іншы. Left 4 Dead. Памятаю, што я глядзеў нейкі стрым. Ну, у сэнсе, па воках глядзеў. Не тое, каб сядзець актыўна, назіраць за гэтым. Скакалі там па гэтых дахах і гэтак далей. Міхась, падаецца, гуляў, не? Всё, карацей, бляха, ўжо паўгадзіны, падаецца, яно вісіць у гэткім стане. Раней максімум яно займала, не ведаю, там, хвілін 7. Штосьці з вытворчасцю. Зараз на сістэме зусім не тое робіцца. АБС-ка ўсё выжырае, усе рэсурсы. Я ў першую, мабыць, не гуляў, а вось другая мне спадабалася, памятаю, што прыкладна 13-там ей палова гульцоў палякамі былі, і трэба было проста мець нікнейм на кірыліцы, каб многа цікавага пра сябе пачуць. Ну, палякі, што ты, ці тыя токсікі. Ёсць такія нюансы у гэтых гульнях. Памятаю, што шмат хейту было праз Sea of Thieves, пра гэтых піратаў, шкілетаў і гэтак далей. Там таксама расейскамоўныя ці нехта вось такія падобныя всі аграбалі ад аўдыторыі. Ну гульня, ну Red Kit, ну давай раздупліся ўжо. Гешпанцы? А што гешпанцы? Гэта марскі мем, таму... А, ты па брытанскія маркі крычаць. А. Хоць бы нейкі прогрэс-бар быў у кукінгу. Што ён тут запякае, незразумела. Так доўга. Міхаэль, вітанкі. Можа, хтосьці з прысутных гуляе ў Marvel Rivals? Я мяркую, што не. Тут жа сядзяць звычайна ў чаціку людзі, якія не гуляюцца. У нас так па стрымерах жа у Marvel каго я бачу, чакай. Дзеўчыны гуляюць у асноўным. Але ты, мабыць, сядзіш у іх ужо, правда? Можа, прыярытэт працэсу падыме ў дыспетчары? Каб яшчэ паглядзець тут, як гэта рабіць. Оп. Да, пакінуць водгук. А тут жа ж няма гэтага, алё. Прыярытэта. Set browser localization, але ж гэта не локалізацыя. Звери нейкія дзяўчыны. Фу, паладзін, не. Я бы паглядзеў, я з кімсьці пагуляў бы ў камандзе. А, вось яна што. Не, гэта
Я то дакладна не. Я максімум гуляў Overwatch. Ведаеш, што Ліл Зорка сядзіць пастаянна ў Overwatch, Багемка сядзіць у Overwatch. Rivals хто? Курыска гуляла, я памятаю. То зазірні, можа, да яе калісьці. Я не ведаю толькі, ці яна ціміцца з кімсьці. Я ў кагосьці бачу, але не памятаю у каго. Курыска, яна літаральна ўчора ці пазаўчора гуляла. Потым я бачу ще ж кого. Мне падаецца, Ліл Зорка гуляла. Так само. Як завецца яна? Курыска. Чакай, зараз знайду. Так, блядь. Як знайсці тых, каго я адсочваю? Вось яно. Так, я ось спасылку кинув у чатик. Слухай, а чаму гэта, да было б за што, Михаил? Чаму менавіта Rivals? Распавядзі мне, калі ласка, чым розніца паміж Overwatch'ам? Як на мяне, дык розніца толькі ў скінах, больш ніякай. Давай хутчэй, висишь ты. Так, коли думаешь, что ABS забирает все ресурсы, то можно постараться поднять приоритет Red Engine Editor процессу. Як же Алекса зробить? Бо ён все равно штосьці не працуе. Ні на 100% не загружае ні ЦП, ні АЗУ. Нічого. Ён неяк там працуе ў сваім тэмпе зараз, невядомым. А не ведаю, Overwatch асобна не гуляў, толькі глядзеў пару раз, але у Marvel ад трэцяга... ну так, слухай, там ад трэцяй асобы гуляеш, а Overwatch ад першай асобы, і скінуў Marvel больш каштоўней, ды і па класах там розніца ёсць, наколькі я ведаю. Ну, зразумеў, крацей, тавак ты не адмаўляеш, што гульня, мабыць, аднолькавая, толькі што падыход да рэалізацыі, тыпу трэцяя асоба і скінчыкі. Бо так-то я бачу і па сэнсе, і па антуражы, і па настрою, і па дынаміцы абсалютна аднолькавая. Слухай, калі не ведаеш яшчэ Эш, Беляш, яна гуляла. Вось яна дакладна гуляла даволі шмат. Але ўжо даўно штосьці не бачыў трансляцыі. Лёха ўсё хейціць. Яму танкі не падабаюцца, Overwatch не падабаецца. Учора была. Беляш, ну амаль што. А лацініцай зараз я напишу у чатик. Вось так і напішецца. Калі я спытаў, як яе называць, альбо Беляшек,
Альбо там Эш, альбо што, яна сказала лепш Эш. Бо яе як толькі не называюць. Хтосьці імя там ведае, то і па імені заве. Зорка вервочка жесточайшая. Ну так. Так. Але так шчыра кажучы, і не вельмі добра атрымліваецца. Мне падаецца, я гуляю часам не горш. Добре, што не белез. А скуль ты ведаеш? Можа, у яе там такая, што можна было б выкарыстаць. Так, я нешта, слухайце, стаміўся. Можна гэты працэс неяк прыпыніць? Дзякуй, усё. Бо гэта проста ні ў якія брамы. Так, зараз пакуль гульня запускаецца, я пагляджу у ABS, як сцэну змяніць. Так, і мы знойдзем Witcher'a. Во. Павінна пераключыцца будзе зараз аўтаматычна. Я ж казаў, табе трэба было папередні патч запускаць. Нічога страшнага. Во, бачыце, вось гэта. Па-перша, што мяне непрыемна здзівіла. То есть ты запускаеш гульню з беларусізатара, дзе тэкст перакладзены, і ты бачыш, блядь, усё расейскую. Я яшчэ гэты экран не знайшоў, дзе ён знаходзіцца. Так. Вы пры гэтым я бачу, што нічога не бачылі. Малевіча, ну... Сука, ABS, не ебі галаву. Ой, блядь. Пагуляў бы ў польскай гучцы з белсабамі. Так, на гэтай разлік. Так, ці бачна, ці не бачна, хоць штосьці вам. Усё, пиздос, ABS-ки. Так, а вы мяне, дарэчы, чуеце, бо ABS-ка нібы інтэрфейс усё і ляснуўся. Бо я не магу зараз пераключыцца ні на якую іншую сцэну і пры гэтым пры ўсім. Абсалютна нічога не працуе. Чуеце, добра. Ну хаця б так, слухайце. Яна, курва, дала пераключыць на сцэну з Ведзьмаром, і пры гэтым усё ляснулася. То бок, карцінку яна не не дае аднавіць, каб я пераключуся на іншую сцэну, хаця б на дэсктоп. Вось, затое трансляцыю не спыніла. Ржуць сядзяць там у чаце. На чорны экран глядзяць. Хангры. Караці, вось так яно выглядае. Вось тое, што я паказаў, бачыце, гэта баг відэа. Цікава, правда? Чаму так? Незразумела.
Вось, ну адпаведна тут усё перакладзена. Гэта ўсё знаходзілася ў тэкставым файле, калі што. Ось так пакуль што зраблю. Бураве. Версіі прывязкі ўсталятары аўтары нават, слухайце, ёсць. Раптам, калі што. Ось так можна паглядзець. А, я тут, блядь, не бачыце, ну, сапраўды, я лухту вяржу. Я заебала, блядь, ну ёбаная АБС, ну. Так, бачно, я бачу, што на Твічы ёсць, на Ютубе ёсць картинка. Ура, з'явілася. Усё, я карацей просто скрашну гэта ўсё. Вось, і запусціў на ноў. Зараз просто працоўны стол дэманструецца. Таму без гэтага так. І вось гэтае прыбраць. Ебаторыю. Escape. Ну, карацей, гэта ўсё ёсць у нас у тэксту. Гэта я просто хвалюся тым, што яно працуе як павінна. Вось гэты я плашкі казаў, што трэба таксама будзе знайсці ў праекце, знайсці і пазмяняць. Тут не павінна быць нічога складанага, толькі знайсці локалізацыю. Так, давайте пачнем па сутнасці гульню, правда? Стоп, гэта не тое, гэта ж захаванне, якое для тэста я рабіў. Вось мяне гэта вельмі бянтэжыць, што вось гэтыя тэксты, якія па сутнасці павінны былі адносіцца на маім меркаванні да localization strings, яны вось тут чамусьці, недзе нейкія сцэны. Заўважце, тут тэкст таксама быў гэтым, як ён назовецца. Чакай, дзе тут галоўнае меню? Новая гульня, новы пачатак. Так, навучанне выключанае. Рашэнняў. Там можна было пераносіць. Я памятаю, што гэтае захаванне, якое было, яно з пераносам было. З другой часціны. Да, будзе секс на стрымах, кажа. Old school. Так, Алсевіч, здесь з'явіцца пераклад. Ён будзе на трох як гэта шляхах ляжаць. Першае Steam, другое гэта Nexus Mod, трэцяе гэта просто zip архів. Дарэчы, я мяркую, што мы гэтае паглядзім ужо, калі пачнем гуляць, непасрэдна праходзіць трэцяга Вадзьміра. Давайте я гэта прапушчу. Таму выбачайце. Вось, сцэна, з якой пачынаецца тое, што мы глядзелі. Памятаеце, як яна выглядала ў эдітары? Легендарная сцена. Балея, гэтая драўляная, цікавая такая. І вось гэты дыялог, які я вам паказваў, што ён не перакладаецца, праз тое, што ён не захоўваецца. А ты ж усе назвы з кніг браў? З кнігі, маеш на ўвазе, з перакладу афіцыйнага, так. Так, дарэчы, слухайце, агучка стаіць пакуль што ангельская, але ж сапраўды я думаў рабіць польскую, праз тое, што яна лепша. Мне не падабаецца, як ангельская гучыць. Ось.
Так што калі будзем праходзіць, то дакладна паспрабуем хаця б пару стрымоў зрабіць на польскай. А хутчэй за ўсё ўсё пройдзем. See you later. Буську, давай. Бляха, якая нахабная. Я б за такое ляшча бы ёй даў. А ведзьмару у гульне 61 год, слухай, не ведаю, колькі яму гадоў, але падаецца каля сотні. Я нейкае там відэа бачыў на ютубе, калісьці хтосьці разважаў, там аб'ядноўваючы ўсе факты, якія ведаюць пра ведзьмара, там каля сотні яму гадоў. Фіолетовыя вочы, пах агрэсту і бэзу. Цыцачкі, кажа Лёха. Не. Карацей, што мяне адразу злева, бачыце, Йенніфер з Венгебергу, чамусьці напісана расейскую, а не беларускую. Справа, што мяне таксама не падабаецца, дзе гэта мяняецца, таксама напісана расейскую. Вось гэтыя файлы яшчэ не знайшоў. То бок вось гэты, як тут можна ці не можна, курсор зрабіць не можна. Карацей, справа ў верхнім куце, бачыце, карморка напісана і знайсці ключ ад ложка. Ой, ад ложка, ад пакойчыка спальні. Вось гэта я пераклаў, вось гэты файл я знайшоў. І дарэчы, хто не ведае, у файле знаходзіцца, падаецца, 4 рэакцыі Геральта вось на мясцовае асяроддзе. І яны залежаць ад таго выключна, якім чынам і які час вы падыходзіце сюды, у гульні альбо перанос прагрэсу з другой часткі яшчэ не высветліў. Так, унізе справа вы таксама бачыце, што гэты файл, гэта таксама з стрынгоў. Давайте я просто буду называць гэта стрынгамі. Усё гэта выцягваецца. Я наколькі памятаю, можна падысці, размаўляць, мы тут бегаць пакуль што не можам. Гэты дыялог я таксама знайшоў. Я хачу трошкі пабыць з табой, на што гэты розум. Маеш рацыю. Я ўсё... Ведаеце, чым хіб праходжання? Я ж гэтыя дыялогі перакладаў, я памятаю, калі памятаю, так, усё ж такі там іх колькасць перавышае 100. А вось, я памятаю, дзе якая галіна, што трыгераць. Вось гэта цікава. Так, ББПЕ, гэта што такое? А яшчэ ў наступным годзе перад Ведзьмаром 4 павінен выйсці рэмейк другой часткі. Гэта ўсё перанеслі, Алсевіч. Усе сілы яны кінулі незнарок вітанкі. Натуральна дзед Янса? Так, тлумачэнне, калі ласка, я нешта згубіўся. А то ўсе гэта яшчэ, так. Ну, гэта проста скарачэнне. Тое самае, як до гэта досыць, хо гэта хопіць. Вось, і ўсё такое. And I missed you, but we'll have plenty of time to make up for that. Go and train with her, then come back. It'll give me a chance to put my face on. Of all the women I've known, you're the only one who does that before. You've known many. What's it matter? Only ever thought of you. Такі цікавы дыялог. Шмат каго ведаў? Кабеліна. Так, наколькі я памятаю, ключик трэба знайсці. Ключик знайшлі. Трэба адчыніць. О, яна тут піла. Падаецца, гэта таксама дыялог, які я знаходзіў. Juice. I know. You might bring me some more once you're done training. Абавязкова. Все, што захочаш, моя ласачка.
Штосьці я памятаю яшчэ было апроч ключа, гэтага гарлачыка. Усё такое. ББПЕ, аббревиатура «Бей бабу». Что? Жудасна. Паладзін асуджае. Нельга. І ты не забывайся, гэта Йенніфер, гэта не нейкая сялянка. Ты што, павагі не маеш да такіх жанчын, якія маюць столькі ўлады? Так, усё, гарлашык неактыўны, гэта неактыўны. Адзем адсюль. Адчыняем дзверы. Пайшлі ўніз. Так, гэта я памятаю, што перакладаў. Witcher's fast asleep. Мгм. Ciri's disappeared somewhere, of course. Дрыхне, стары. На, Йенніфер, можна, бо яна цябе бесіць? Ну, пачынаецца. А як жа канон? Guess she prefers practice to theory. What? Time to wake up, Master. These lessons so boring they put you to sleep too? Damn it. After taking notes on ghouls and owl ghouls, wanted to rest my eyes a bit. Making her slog through that brick? No wonder she took off. У сраку канон, по канону Геральт. True, but it's Гервант памёр. like the hogwash they put nowadays. Не, ён не памёр. Тому ты кажаш, што гэта РПГ, дзе гульню, дзе даецца выбар. Ён жа ж не памёр. Цыры ж ратавала яго і Йенніфер. Only embeds your errors. Bring our young damsel to the lower courtyard. She wants to practice, she'll get to practice. Распесцілі мы яе, не. Don't get mad at her. Why the hell not? The whippersnapper refuses to do as she's told. You like that about her. Перапрасці захацелася. Suppose I'm partly to blame. This Чакай. has to end. Now. Що ўсё ж далёка і не скончана Killing яшчэ. monsters is not something to be taken lightly. Ciri must understand that if she's to become one of us. I'll see you below. Дарэчы, ведаеце што? Гэта ўсё была кат-сцэна, ніякага выбару у нас не было. Але у дыялогах была вялікая галіна, калі Геральт разважаў пра літаратуру, раскіданую на падлозе. І англійская не, з расійскай. Wrong. Footwork. Я на пачатку стрыма распавядаў чаму. Enough. Get down. With a flip? What do you think? All right. Take off the blindfold. You've got work to do. Your reflexes are still slow. Maybe for a witcher. Think drowners or striggers will go easy on you because you haven't undergone the mutations? Though in your shoes, I'd fear Vesemir more than any strigger. Disobeying his instructions. Пропусціў пачатак, трэба пераглядзець будзе. Так, там ёсць абмежаванні, былі абмежаванні з працу з рэдкітам, таму абраная была расійская. I know, and you know that's no excuse. I'm sorry. It won't happen again. Яны памерлі ў гэтым свеце, таксама як Рэгіс. Хочаш сказаць, выразні да халеры? Так. Better not. Vesemir said if it does, he'll make you eat a bowl of slugs covered in salt. You! Exactly. So you'd best behave. А што ты, паладзін, маеш на увазе? Што значыць выразні да халеры? Shall we run the walls?
Так, гуля гэта працяг кніг, тупо таксама канон. Так, навучанне, давай навучанне. Of course. This a Witcher school or an elven bathhouse? To the bottom. Maybe if you fall. Давай, караскайся. What did I tell you about breathing? Through your mouth, in rhythm with your steps. Siri, cut it out. Так, выразня гэта тое, што распрацоўшчыкі парэзалі, механікі, квесты і так далей, напрыклад, транспартныя сродкі ў сталкера. Гэта выразня. А чаму? Чаму ты так лічыш? Geralt? What is it? Come on. Дзе? Run into trouble. Я зразумеў, пра што ты, божухны, да Петру пакуль што маеш пра тое, што я пра кніжкі. Бо гэта... Я мяркую, што гэтыя дыялогі, яны, магчыма, будуць яшчэ выкладацца... Бо мы ж не апошні раз у Карморне, правда? Мы ж тут яшчэ з'явімся, я памятаю, што мы ж тут будзем збіраць лета, як на імені, там чарадзеяў гэтых і гэтак далей. То бок усё яшчэ наперадзе, і, мабыць, там гэтая літаратура яшчэ будзе раскіданая, хто яго ведае. Я гульню не праходзіў, калі што паладзін. Гэта будзе ўвогуле першы раз у жыцці, калі я буду гуляцца. А дзе малая? Таму што я, вось калі перакладаў, я памятаю, што я перакладаў квесты з Карморану асобна. Яшчэ былі такія. І яны не былі звязаныя вось зараз з хлопцамі, якія тут сидят, Ламбертам і Скеллем і гэтак далей. Не праходзіў Ведьмара 3? Так. Так, я не праходзіў. Яны былі задуманыя, рэалізаваны, але настолькі дрэнна, што іх выразалі? Не, былі такія, якія я не ведаю, чаму яны выразалі. І калі іх выразалі, то на што я не разумею, таму што там проста... Дарэчы, вось зноўку заўважце, гэты дыялог ужо перакладзены. А мінулы сцэры быў не перакладзены зноўку праз Бах, які не дазваляў захаваць яго. By markings, like unto the Panthera tigris that in Zerrikania dwells, and by the sickly paleness of its visage. Заўважыў памылачку. But you were a slip, Беледным, Uncle а не Vesemir. бледным. Так, не хітруй, чым адразу не казала. Don't try to weasel your way out of this. A witcher must know how to trick his opponent. You said so yourself. Might have. But don't use my words of wisdom on Vesemir, got it? That's playing with fire. Fine, we've talked enough. Вітанки, Верве. Будеш перакладаць і лавіць спойлеры, ну... Так, Михаил, ёсць такая праблема. What do you think? Should we start by reviewing the fundamentals or go right to free training? Давай. Let's skip straight to free training. No point going over the basics again. Whoa! You really showed him, kid. Siri, get down here. Ты што, пакінуў Рэчпаспаліту на Раліфа? Ён жа яе па міру пусціць. Find that helmet? Зараз у Total War ён гуляе, так разумею.
што ВРВ так хацеў. Ciri? Цыры I'll make sure to будзе find чысціць every усе last мячы blade да for you. апошняга. Памятаю, як перакладаў гэты дыялог. Ва ўсім Каэр Морены там было яшчэ. What then? Vesemir. I've long awaited this, and you, White Wolf. No. Вось, карацей, такая справа. Вось так гэта выглядае на бягучы момант. Вось так выглядае, дарэчы, экран загрузкі, які чамусьці выцягваецца менавіта са стрынгаў. Вось і чамусьці не знойдзены тыя экраны першыя. Але і хер па іх бы. Самая гульня, бо я ўжо гуляўся колькі тут, мабыць, паўгадзіны, гадзіну, калі тэставаў усё гэта. Вось, спачатку без дыялогу было, потым з дыялогамі, з асяроддзем мясцовым там узаемадзейнічаў. Дзякуй за фолоу. Халадочак, вітаначкі. Had a nightmare. About? Take forever to explain. Вось, галоўнае пытанне для аўдыторыі, таму што я бачу, што тэхнічных спецыялістаў, хто б мог падказаць, як гэтыя багі перайсці тут няма. Ці варта публікаваць вось гэтую версію, якая на зараз маецца, ці чакаем, пакуль павырашаюцца ўсе гэтыя праблемы. Так, Сню Каэр Морен, не хачу апавядаць, давай. Started in the guest room at Kaer Morhen. I was relaxing in the tub, and next to me, Triss? Yennefer. Funny, isn't it? She's never been there. Seemed so real in my dream, though. Was she nagging you about something? True to life, indeed. Варта, можа, хтосьці пабачыць публікацыю, адгукнецца, каб дапамагчы. We'll find her. Я на гэта разлічваў, калі рабіў гэты стрым. Бо лічу, што хтосьці, хто пабачыць, больш што я з самага пачатку сказаў пра гэта, што патрэбная дапамога, можа хто ўбачыць, што ёсць такія праблемы. Яны ёсць і зноўку. Я на бягучы момант сустрэў 3 галоўныя багі. Гэта палажэнне камеры, якое перашкаджае захаванню, потым наяўнасць агучкі, якая не павінна там быць, і трэцяе непрывязанасць агучкі да сутнасці entity, якая маецца, якая павінна агучваць гэты вось дыялог, які там захоўваецца. То бок, калі яго няма гэтай прывязкі, то яно не дае захаваць апдейт. Вось пакуль што так. Пакуль што так, можа штось яшчэ з'явіцца наперадзе, але там будзем глядзець. Так, дзе ты ж ведаеш сваіх гледачоў? Не ведаю, ВРВ, пра што ты кажаш? Мне ж не так уже і шмат гледачоў, і ўсё роўна новыя людзі, таму. Так, потым мы трэнаваліся з Цыры, знойдзем за гэта, я не хвалююся. We will. That's not what worries me. Але I've seen her tracks. я вам так She's скажу. at full gallop all the time, breaking at speed through Да гэтага моманту, wildlands, калі я ўпершыню devastating запусціў battlefields. гульню, паглядзеў, мяне яшчэ не было, дарэчы, дыялогу. Тады, калі я тэставаў асноўную частку, Either way, я прабег гэтыя паўгадзіны гадзіну ў гульню, Be surprised if she wasn't. я ўсё роўна кайфануў. І ведаеце калі? She's always poked her Калі nose пасля in гэтых the дыялогаў я eyes. пайшоў лутаць усё. Пайшоў вывучаць усё, палез у заплечніках і так далей, і там проста, дзякуй Богу, стрынгі паўсюль, якія ўсё пераклалі. be calm. Усё выглядала гэта проста шыкоўна. Calm? With Yennefer? Good luck. Паладзін, корва. Не плагіяць. Dream of when we found Гэта не твой выраз. Ciri, and we trained. Those were the days. Little she-devil. Little Trained kids who she were devil. faster, stronger, but none had her character. Я не бачу, не, вроде. Слухай, я ўвогуле апошнім часам на трансляцыі Родзі не трапляю, мабыць, ужо No.
Ну, з месяц, плюс-мінус, нешта такое. Калі ён там стрыміць, я не ведаю. There like a stump. Про які Васяслав казаў, я памятаю учора, пра што ён казаў, так. It was just a dream. І ён не стрыміць? А дзе ён выкладаў гэта? У відэа нейкім там? А, не, я ў ТГ-канал не падпісваўся. That's the problem. It was more. In the past, when Ciri'd appear in my dreams, something was wrong. She was in danger. We taught her how to defend herself from anything, wraiths included. Вось сапраўды, скажыце, што неяк Be dawning soon. па-іншаму, Time to go. калі агучка ангельская, правда? Ось яно неяк, Wait, не ведаю, горш успрымаецца. show me the letter from Yennefer. Might have Я, overlooked вось, some hint. і мне не падабаецца, вось яшчэ раз падкрэслю, мне не падабаецца, як Геральт гучыць. And Willoughby. Весемір можа, хай так, але Йенніфер Геральт проста мерзотна. All we can do is follow her trail, so Stop talking for a minute and Чаму give ён me так the letter. кажа? Ён нібы лёду паеў, ці хуя халоднага пасмактаў. About that, Безэмацыйны актор, во, паладзін, во. Сапраўды, так. you were gonna read it, not sniff it. Падала, вось гэты паварот, тыпу, ты ж збіраўся чытаць яго, а не нюхаць. Падабаецца. nothing else to guide us there. What's this postscript? I still have the unicorn? Так, так, было такое. Stuffed unicorn. Used it once or twice. In certain situations. The things young folk get up to these days. Back on topic. How's it look? How far behind Yennefer are we? 2 or 3 days. Trail's fresh, but it looks like it leads towards the main road. Цензура паўсюль, ну так, паладзін трэба. Цікава, чаму я не забаўню F, Йо, проста. Wait, Чакай. hear that? Чакай, дазволіць. А, во, цікава. I smell it. Гэта праблемы... What now, you piece of filth? Я, блядь, ты неяк пацэлішся, не? Зноўку злева бачыце? Палова беларускую, палова расейскую. Я вельмі хвалююся за тое, што гэта проста баг. Таму што я памятаю, што ў стрынгах мелася гэтая частка, вось гэты бэсыкры і агрэст. Карацей, лутацца таксама прыемненька. Усё шляхетна, усё на мове. Вось. Ну і карацей, вось я вытраціў час, каб пабегаць, памятаю, што недзе тут недалёка было поле бою. Вось яно. Пад гэтым дубам. Тут цыдулка была. And the war's just started. Вось, і цыдулка гэтая перакладзена, гэта таксама стрынгі. Ну, вось такія справы. Раптам хто не заўважае, таксама ўсё перакладзенае тут. Коня не залутаць, хаця піша, што залутаць. Так. І давай паглядзім пакуль што інвентар. То бок заплечнікі, он жа ж. Усё тут у нас знаходзіцца, ўсё, што ёсць. Гэта ўсё стрынгі, ўсё гэта перакладзенае. Вось гэта было прыемна пабачыць. Я кайфануў. Вось. Калі ўсё гэта вывучаў, глядзеў, мацаў, так бы мовіць, эліксіры тут ёсць у нас не ясаць толькі чамусьці. Цыдулка наша, ну то бок ліст ад Йенніфер. Прачытаць на Е, ён таксама у нас, бачыце. Дуже класна выглядае насамрэч. Так, Михаил, мне таксама спадабалася. Вось калі ўжо адышоў ад расейшчыны, проста ахуенна. Я кайфануў, натуральна кайфануў.
Вось, адзінае, што пакуль што шмат дыялогаў, якія маюцца на гэтым навушнікі. Чакай, а дзе гульнявы працэс? Я ўжо забыўся, дзе тут гэтая агучка ангельская альбо лакалізацыя, падаецца, тут субтытры уключаныя. Мабыць, гэта ў галоўным меню недзе. Клавішы, гульнявы працэс, звычайна накладанне. Вось, хвалююся, каб гэтая частка не была проста багам. Вось, тое, што мы бачым справа, з гэтым, вось, што напісана, бачыце, справа ў версіі сірень і крыжоўнік, так, ехаць за Весемірам, тое, што яно на расійскай. І вось, каб яно не было звязанае вось з такімі паводзінамі гульні, як замест відэа напісанае відеа. Чаму, не зразумела, адкуль яно ўзяло гэтае палову слова. Карацей, ёсць пытанне, дарэчы, калодаў гвін таксама перакладзены ўвесь. Я гэта страціў даволі шмат часу, пакуль усё гэта... Пакуль што толькі тут няма апісанняў, гэта, мабыць, будуць нейкія кніжкі, цыдулкі. Але ўсё гэта і ёсць. Так, пабеглі, у нас яшчэ вёсачка будзе на шляху нашым, падаецца, там не адна. Я вельмі хачу паглядзець, ці я знайшоў файлы, якія адносяцца да гэтай вёсачкі, нібы знайшоўшы. Але хто іх ведае. Так, гэта ўсё палутаем пакуль што. Чакай, а... Памятаеце, нам сон сніўся, што мы знайшлі... Не знайшлі, што мы бачылі сляды прысутнасці Йенніфер. Я наколькі зразумеў з дыялогаў з Йенніфер, які я знайшоў у гульні, што недзе тут павінен ляжаць крумкач, ну то бок чэрап гэты крыштальны. Памятаеце, які там вока выдраў? На пачатку гульні, вы гэтага не бачылі праз трансляцыю, праз хібы гэтыя, а вось... Недзе тут, карацей, ён мусіць быць, але я бегаў, не знайшоў. Чаму мяне цікавіць гэты крыштальны чэрап? Таму што у гульні ёсць яшчэ адна галіна размовы пра гэты чэрап, калі мы сустрэнемся ў Вроніцах. Я так зразумеў, бо мы едзем, калі што, у Вроніцы зараз з Весемірам, што можна аддаць гэты чэрап, і, паўтаруся, я яго тут не знайшоў. Цікава. Так, мало чага, цаны табе няма. Лёха, мяне захвальвае ўсё ты. Я хутка буду ўспрымаць тваю гэтую добрае слово як ліслівасць. Во, гэта я знайшоў. Во. Слухайце, я страціў столькі часу, пакуль знайшоў вось гэты дыялог, вы не ўяўляеце. Did he know they eat the living as well? No, really upset him too. His theory collapsed. Хто мне можа падказаць? Усё роўна я ж кажу, што мы будзем гульню непасрэдна праходзіць пазней, калі ўсё скончым. Тут з перакладамі хто мне можа падказаць, ці вось у гэты час, пакуль у нас пачаўся па сутнасці, толькі пачаўся пралог. Во, шевеліць платка. Чамусьці на расійскай было. Хутчэй за ўсё, гэта быў нейкі файл, які не пераклаўся. Ці варта тут бадзяцца ва ўсе бакі? Шукаць, карацей... Не ехаць па гэтым за Весемірам, а, напрыклад, вось у замак пад'ехаць, палутаць яго. Ці гэта будзе даступна тое самае без усялякіх гэтых, як чакайце, не адгаляванаванні. Калі мы, карацей, перашкаджаем галоўнай лініі, так, гэта можа паўплываць на выкананне галоўнай лініі. Вось, ці гэта тут таксама працуе, ці наадварот, калі мы праляцім зараз галоўную лінію, частка контенту яна проста знікне, напрыклад. Штосьці мы нейкі куфар не знойдзем, ці штосьці падобнае. Хто ведае? Вось гэта таксама, бачыце, гэта распараджэнні гэтыя. Курва, іх так шмат было у перакладзе, я памятаю, што заябаўся, літаральна заябаўся перакладаць іх, таму што няхай сабе яны былі шабланізаваныя, але
Карацей, іх там каля 10 ёсць, і гэта самы кароткі, які ёсць у гульні. Там былі такія доўгія, там былі такія вышварэнскія выразы, што вах, просто немагчыма. Так, сяляне. Вось я памятаю, тут да халера было што браць. Якія там матускі, гліфы і гэтак далей. Дзяўчына, ты як? О, гэты дыялог не знайшоў, бачыце. Скураныя папружкі, вугаль. Прыемна ж. Жанчына, сялянка, ты як? Скура белага ваўка. Так, можна палутаць, калі паедзеш па пабочках. Ага, так леш пабочкі спачатку, бо калі галоўную пройдзеш, то потым на ўсё можа быць даступ. Усё зразумеў, Міхайл. То бок гэта лічыцца ўжо паўнавартаснай гульнёй. Гэта не зусім пралог, па сутнасці, гэта не як глава. То бок тут можна не абавязкова ісці за Весемірам, а проста кідаць яго і займацца сваімі справамі, пакуль усё тут знойдзеш, што табе трэба. Дзякуй. Памятаю, што тут былі нейкія ваўкі ці хто. Dad, come on. Dad, you've got to get up. Давай своє сало. Я пам'ятаю, што іх тлушч быў. Сырое мясо. Оп, чакай. Так, максимум пропусціш сцену з павозкаю гандляра і не атрымаеш зніжку ў ягонай сястры. Штэбля! Хто зрабіў? Гэта ваверх, я так разумею, недзе. А, ўсё, тут не залезьце. Вось чаму. Таксама нейкая сцяна, там мост увогуле. Оп. Карацей, дарэчы, сцэна з грифонам і гандляром тым, я памятаю, я перакладаў. Здаецца, яна цалкам перакладзеная. Цішэй! Лодка, ты дзе? Yes? Чуеце гэта, бляха? Агучку. Эй, упс, кобыла, стой. Стары побегли. Так, ну вось пачынаецца гэты грифон. We going? Help me! Help! Ксенія Анатольевна. Плотка. Чаму плотва, Лёха? Плотка. Ксенія Анатольевна. Дарэчы, я зноўку увесь квест перакладаў з грифонам, бляха, але ж ён сумны. Всё, пацягнуў кабыл. Потым павячэраю. Стары жывы? Ацэлеў? Yeah. А, адляцеў. Так, вылазь. Gods, that was close. Божух, на лес не скончыў, як моя кабыла. Provided you got Гэта lucky. калі пашчасціла. Your horse died Твоя quickly. кабыла памерла адразу. Аэрафоны часта катуюць. Ядуць жыццом па кавалку. Piece by piece. Ой-ой. You'd Вам гэта ўзнагарода патрэбная? Давай.
You Я don't то owe us ведаю, anything. які ўжо абіраць Do what you need. We help. працяг дыялогу. And they call witches heartless. А кажуть, що візьмери не мають серця. Мовляв, я без оплати пальцем не They also ворушать. say mice are born of rotting straw. А кажуть, миші з соломи гнили родяться. Back to the trail. Як там Like I стоїть? said, Я казав, дійшов до гостинця і зникає. Затоптали. You seek someone? Хоч когось. Yes, a woman. Medium height, long black hair. Seen anyone like that? No. But there's an inn here in White Orchard. Sole one around. Не ведаю, як вам, а я Sharing просто travelers. кайфую. Perhaps you'll Ось learn коли something діалог there. цілком перекладений, просто охуєнно. Besides, the Я innkeeper's такий son задоволений, cousin. вам навіть не Tell her передать. Bram said Читер. Ну, she'll кришечку treat you є like стикає, так. Not a bad idea. Especially since that wound needs cleaning. beast barely grazed me. Та я ледь драпнув, але житнього горілки я покаштував. Ведеш, прохолодне, со склепу. Let's go. Едем. Пам'ятаю, що кудись я побіг там утопцем сраку надрасти. Подається у тим боку, можна було. Йоу! Зеленые. Не. Геноцид просто. Лабись хлебушка. Примяв. О, Янка, вітаночки. Як Майнкрафт привоже виглядає, кажеш. Ну так, це DLC, який я власноруч зробив для Майнкрафту. Дякую, що так високо відзначив. Як твої справи, Ян? До речі, твоє відео як? Сподобалося аудиторії чи ні? Бо я поглядів з величезним задовольненням. Як ти там по гэтых горах. Я одиное, что я думал, ты казав, что у тебя там дрон, и я подумал, ты таки, ну блях, вось это будет зараз Птушкин. Натурально. А там я оказалось, что не так уже шмат было сцен з дрону, але все равно пригоже. Ще раз дякую. О, там скрині есть. А ну побегли. А чому гэта зрабіць немагчыма было? Not good. Сюди давай, що ти там. Треба ще призвичається, що тут блокувати, ухиляться і так далі. А, гэта бочка, яна падпалюється, зрозуміло. Шалки нейкі. Куфар. Чертеж, стрела с широким наконечником. Вирвана сторонка, адвар созданий. До речі, я при відео, які я з'являються кепськими, перекладав вольні як здань. Ось, тому що знайшов тлумачення, що гэта все ж таки лепш використовувати, коли привід ён не той каб злы, але може нанести шкоду. Во, ось так там було. Так, дрона мало, бо троху кадри зафакапіліся, а зараз рихтую яшчэ пра Румынію, там мае быць больш, та рада, што спадабалася перанашаць. Мне прыемна, што гэта ты робіш, гэта неверагодна. Аж мурэнна, як на мой погляд. Бляха, ну сабака у цябе гэта топ. А чаму, слухай, ён такі быў не пушысты, гэта простое, што канец лета? Бо праз гэта ён такі спартыўны, я для сябе селянін. You're strange, but a good fella nonetheless. Скуль ты ведаеш? А што з вачыма тваімі, куды глядзіш? Мост плакальшчыцы. Хлопчына? Oh, come on! Та ну. А вы што тут? Crickets. You chew 'em or swallow 'em whole. Гэта чорнае? Цікава. Yes.
Stop! Іди у пекло. Бо зараз напхаю. Stay away from me and my family. Валера, бляха, гэта з жаўнерам тут як насрана. Курица, певень. Всяляки дрот, всяляки брухт. Во. Все собрали. Там вельмі спякотна было, днём шмат поўсці скіну. Ну ты заўважна так, што там было. Ці то там было спякотна, ці то да гэтага быў перыяд, калі ён просто скідаў. А што за дзірка там? У гэтым. А, гэта не дзірка, гэта... А, вулей. Всё, зразумеў. Гэта праз гэтае вёску назвалі белым садам? Праз гэтыя дрэвы? Усе? Цікава. Так. Чуеш ты, гандляр? А дарэчы, а чаму ён нам не параіў сваю стрэчную сястру? Greetings. Так, ён жа ж, тыпу, мы яму зрабілі ласку. А ён у дыялозе там было, што, тыпу... Ну, карацей. Тыпу, заедьце, калі ласачка, калі скажаце маёй сястры, што вы адбрана, яна з вамі будзе мець стасункі, тыпу, ставіцца да вас, як для родных. Ну, нешта тут, слухайце. Падрэзаныя рапухі. Так. Будзе праблема з польскай мовай, сінхранізацыя падобных ці аднакранных слоў. З ангельскай парадак прыкладных слоў можна любы падкінуць. Ну, можа быць. Але тым не менш. Акторы гаўна. Я выбачаюся перад ангельскімі агучкі, акторамі агучкі. Але ім да вожыка яшчэ расці і расці. Я ўжо маўчу. Да іншых прафесіяналаў. О, гэта што я знайшоў такое? Хтосьці сала з сабак нарэзаў тут. Ну што, паскакалі ў такім выпадку да Весеміра, правда? Колькі мы то што, 10 хвілінак ще пагуляем, пабадзяемся так. Ды будзем разыходзіцца ўсё роўна. Падкрэслю, што мы будзем гуляцца ў гульню ў іншы раз. Калі будзе пераклад больш з большага гатовы. І то і сёе. А з іншага боку, можа на гэтым і завершым, што вы лічыце. Бо далей глядзець контент. Я памятаю, што да халеры перакладаў там, у гэтай вёсцы, у Белым садзе. Кабыл, это дзе? Лодка, пойди сюда. Давай. Цікаво, што Весемір кудысьці падзеўся. Вёска, Белый сад. О! Гэта ж вядомая ўсім карова. Піка чорта выклікае, правда? Одна рыбая, другая рыбая. Ён павінен быў чакаць, пакуль ты там дзесьці шараёбішся? Ну так. Ён жа ж непісь. Чаму не? А вы чулі, дарэчы, акцэнт дзяўчыны? Так.
men, too. We need to Ours is watch a decent ourselves in village. White Orchard. And we should leave as soon as we learn anything. А вось ты, стары бляха. Уже сядзіць хляе, напэўна. У адной хлябала свое вусатае. Цішэй. Крыўдзяць малую. Тут скрыптамі шмат дзе прадугледжана нестандартныя паводзіны гульца? What? Take that down before there's trouble. А, ну ты пра гэта каб не чакаў Весемір, правда? Хай вісяць. Нас уже не Темерия, дед, а Нильфгар. Ни за что. И что? Выбухнул Адалей. Здымая лилии. Понтер сядеть. Ведьмары. Я с вылетками не пью. О, Гвинт гуляють, може підсісти. Пробачте за їх. No need. Нічого, ми We're used звикли. to it. Люди тут нервуються. Мало було того, що військо прийшло, до гэтага Грифон яще шнирить. Already had the pleasure. А, Ran into your kinsman. Понтер сидить. А, Гюнтер сидить. Гюнтер, а не Понтер. Гюнтер. Sends his regards. Я вибачаюся, гэта шрифти на твічі. А я не пам'ятаю Гюнтера насамрэч з кніжак. Так, новый предмет. Вось глядзіце, зноўку дыялог неяк не так пайшоў. Чаму у нас няма опцыі, што мы выратавалі брана таго? Дзіўна. Ажыўлена тут у вас. Pretty busy place you got. Nations on the move. Ехаць трэба, адзін сваякоў шукае, другі з фронту бяжаць падалі. Кожнаму трэба зайсці, выпіць, ночу цяпле правесці. And a night's rest in warmth. Ён потым узгадваецца. War's been good for your trade. У кніжках яго не было, здаецца, гэта новы персонаж, галоўны антаганіст у DLC «Каменнае сэрцы». А, ну тады так, Міхаіл, выбачай. Паколькі не гуляў, то не ведаю. За Грифона яшчэ грошай даш? There a contract on that griffin? Nay, not at the moment. Used to be. Будзе якая ў наваколлі селіцца старасту знавату ўсіх збіраў. Альбо яго да гаспадара падавалага. А цяпер прыбіральна дазволу чорных наведваем. А гаспадара, падаецца, павесілі. Вось і няма замовы. Shame. Када? We might have done something, but not for free. Сквапны Весемір, правда? Так, що маєш, показуй. Show me what you got behind the counter. Гэта тое, што ў нас, правда, злева. А гэта тое, што... О, і гвинтавое гэта пудзіла. Гэта хто? Катапульта. А гэта баец сініх полосак. Рубайла з Крэнфорда. Пальтэст. Варэники. Вось гэта смачна. Дранікаў шкада нема. Слухайце, а чаму б не змяніць замест варэнікаў зрабіць дранікі у беларускім модзе, а? А гвинт таксама перакладзены? Так, гвинт перакладзены. Вось. Слухайце, гэта ж магчыма цалкам. Як DLC да гэтага да моду беларусізатара можна будзе потым сесці і зрабіць замест варэнікаў дранікі. Мне падаецца, было прышпільна. Мадэльку лёгка зрабіць. Так. Толькі, ну, абнавіць па тэкстах паўсюль варэнікі. Бо я памятаю, яшчэ квесты былі звязаныя з варэнікамі ідэалогіі. Там будзе цяжэй гэта пазнаходзіць. О, усё можна ўсталёўваць чыста дзеля гвинта на беларускай. А, каб пагуляць у гвинт. Давай сядзем. Ой, чакай. А як адсюль саскочыць?
Распавядзі мне пра Йенніфер. Raven-haired, violet eyes, dresses in black and white, riding in from Willoughby. And, strange as it sounds, lilac and gooseberries might have smelled that. I've not seen nor Який smelled голос such a lady. невиразний просто у кошмарняки. Yeah, especially hard to forget this one. Такое не забудешься. Plenty of travellers about, though. Folk from all over. Might be worth your while to ask after her. Так, гэта ўсё. Thanks for everything. Хлопцы, вы брата ўратавалі ейныя. Дапамажыце, скажыце, што там сядзіць купец нейкі. Чаму не пайшло, чаму не было таго дыялогу, не разумею. Ой, добра. Так, хаця насамрэч не. Help you bandage that up? Please, I'm not decrepit yet. Then I'll ask about Yennefer. Just remember, we'd rather not draw any attention. І зноўку, правы кут, верхні, усё роўна ўсё на расейшчыне. Усё роўна, хаця я ўпэўнены, што я гэтае... А можа і не. Можа я гэтае не выпраўляў. Добра, яшчэ пашукаю. Кацейчына, чаму ты мяне не баішся? Ты ж павінна было адляцець ужо. Размаўляць з усім мірам, размаўляць з селянінам. Хлопцы, вы ў карты гуляеце, не? Так, там гаспадарня. Просто выйсці. Мы ж калі заходзілі, бачылі. А во, там сядзяць, я бачу. Once more, there are 4 fact. What a waste of time. Марнаванне часу, хоча зямля пачне вакол сонца круціць, чым ты правіла зразумееш. Got a minute? Магу папросіць увагі? Why not? Чаму не? Aldert Geert, assistant professor in contemporary history. Аксенфордська академія выкладае курс сучасных гісторій. Geralt of Rivia. Геральт з Ріві, вядзьмар, незаслужаны. I'm looking for a woman. Шукаю жанчыну, доўгія валасы, і ўсё такое. Seen anyone like that? Of course not. Unlike the populace, I know the horsewoman of war is pure poppycock. Дарэчы, не падабаецца мне гэтае слово, якое выкарыстоўвалася нейкі ахлас. Можа, нешта больш зразумелае, каб падкрэсліць проста людзей, просталюдзінаў, ці як іх селянінаў ад сялянства. Прадвесніца вайны. Ну, карацей, нейкая дзіўная. Так, хто гэта? Што тут трэба? Яна дашла да Новіграду. War reached Novigrad yet? No, but it's only a matter of time. Nilfgaard on one bank, Redania on the other, drooling over the city like dogs over a juicy bone. Many a ruler's choked on that bone. True. We value our liberty in Novigrad, and we know how to fight for it. The scholars especially. The sword is not the only weapon. Do not forget, architects from our academy designed the city walls. Walls no war machine has ever crumbled. Што ты тут робіш? Not a place I'd ever expect to find a scholar. Take it you're fleeing the war? Quite the opposite. Chasing it. I'm headed for the front. Tired of life? I seek knowledge, which I value more than life itself. I've a thirst no dusty old tomes can quench. I wish to see the Nilfgaardian invasion with my own eyes, understand it, and record it all in my chronicle, my magnum opus. Піши, яка яна ёсць, гэтая вайна. Interesting. We need somebody to describe war, what it's really like. Not colorful banners and generals making moving speeches, but rape, violence, and thoughtless cruelty. Ah, I see you lack the polish of the academy. Rape and cruelty are details of no import to the war's course. Trinkets on the garment of conflict, one might say. Tell that to the people whose houses burned down. Horsewoman of war. What's that about? Folks say an omen. A beautiful phantom rides the fields at night, looks as you described her. Armies follow her, and all who cross her path meet with misfortune. I can vouch for the last bit. Know where they saw her? No, facts interest me, not fairy tales. А погулять у гвинт. So long. A moment, Witcher.
You strike me as a man of the world. Are you familiar with Gwent? No, and I don't have time to learn. But the rules are quite simple. Come, let's play. Давай. Why not? Splendid. Here's how it's done. Все. Так. О, колекція карт. Плотка. Сядзіце на даху. Я ж наколькі памятаю, гэты баг, па-сапраўднаму гэта баг. Правда ж? Што плотку можна было загнаць на дах. Вось, але распрацоўшчыкі вырашылі менавіта так да яго ставіцца, каб зрабіць карту у гвинце. Дык гэтыя, а што мы можам сабе яшчэ тут набраць? Я не ведаю. У нас тут усё па 1, 4, сабрына нейкая. Гэта мы набіраем з калоды сабе, правда, зараз? Злева, гэта ж нашы. Тут незразумела. Б'янка, Зігфрыды усялякі, Кейра. Дарэчы, учора перакладаў дыялог з Кейраю. Некія Детмальды, Трыбуше. Так. Спецыяльныя карты. Хто патлумачыць, што мне трэба зрабіць зараз? Пяхоту нахер. Ярпіна таксама. Які стаў мемам, ну, так, яна і на папярэдніх скакаць умее. Як гэтыя сабакі, якія ссуць, так, пад сябе. Артуберы, катапульты, балісты. Так. І яснае неба, наколькі я разумею. Каб негатыўныя эфекты збіваць. А дзе арта? Чакай. Во, лекар буры харугвы. Прынц Пеніс ёсць, ёпта. А колькі я магу агулам карту сябе мець? Штосьці я тут набіраю, і я не бачу ліміта. Карта отрада 11 з 22, это што такое? Карта ў калодзе 18. Колькі магчыма усяго ўзяць? Ну давай гэтыя надвор'е возьмем. Десять з 22. Так, Стеніса ўзяў, хіба што, правда ж узяў? Так, Стеніса ўзяў. Пасярэдзіне лічбы накідвае пакуль даюць. А, то бок яны проста спыняцца, калі магчымасці ўжо не будзе. Тады Зігфрыда, Б'янку. Кто тут ще ёсць з нейкімі эфектамі? Вось гэты з эфектамі. Вось тут, мабыць, 3 засталося, правда? Раз, два, 3. Вось так. 0. Не? Глядзі, я ўсе магу ўзяць. Давай, пачнем. Недастаткова карт атраду. Та ёб твою мать. Тавок, мне трэба накупляць спачатку карту ты, ці што? Колькі трэба? Ці справа гэта тое, што ў мяне ў руцэ? Бо зараз карту калодзе 0. Карту калодзе. Во, блядь, я не туды пхаў гэта ўсё, придурочны. Так, гэты. З Тэніса, вядома. Зігрына, вось гэты таксама. Гэтыя. Плотку. О! Бачите, чырвоная знікла. Давай. Вы робіце першы ход. Дякую.
Ой, чакай. Чакай, а берыце якую карту абмяняць. Ага. Гэта два хавруснікі, але яны, калі аб'яднаюцца, яны ж па аднаму, ахвяруць грошы ветэранам Рена. Так. Зігфрид... Так, вось гэтых трэба мяняць. А на што націснуць? Ебать, я не зразумеў, карацей, на правую клавішу мышы яно просто ўзяла і зрабіла тое, што зрабіла. Ну давай. От суперніка. За працу байструкі. Хто гэта? А дай паглядзець, хто гэта. Характарыстык не мае. Давай паглядзім, што за эфект. Колькі яно будзе? Па аднаму толькі, так? То бок іх трэба мець там, блядь, ледзь не мільён, каб перамагчы з дапамогай гэтых ёлупаў двух. Чакай. Яснага на двар'е не маем. Давай. Мароз прытрымліваю. А мароз гэта супраць... Як паглядзець уласцівасці? Маштаб на правую клавішу. Во, одно добре, на морозе мертвые не гниють. А супраць каго мороз? Імгла, навальніца. Атакуючы хто бок у першым радку, тыя, што стаяць мароз, зразумеў. Давай. Во. Только мне няма і гэтага яснага неба. Правда? А гэта ж шпіён? Ці не? Ось гэта ж. Так, гэта шпіён. Обана. Спасаваў. Значыцца, вось гэта трэба ўзяць, каб яго тут заблакавалася, правда ж? Ці навальніца? Мароз першы радок, другі радок гэта імгла альбо навальніца. Пасуй? Не, не хачу пасаваць, хачу перамагчы. Гляну, тут чаму я не паказваю? Добра, халера з табой. Як яго выкарыстаць? Чаму ён не хоча выкарыстоўвацца? Зніжае сілу ўсіх дальнабойных атрадаў. Стоп. А гэта... аблогавае, усё. То бок не трэба вось гэты. Во. І зараз пасуем. Мы перамаглі. Мы малайцы. А уявіце, калі ў яго навальніца будзе зараз? А гэта мой ход? А чаму зноўку я хаджу, таму што я перамог, мабыць. Добра. О, гэта хілер. Зразумела. Хто мне тут патрэбны? Ну, давай Зігфрида. Не, давай все ж таки дзяўчыну. Яго колькі карт яшчэ дзве. У нас яшчэ па сутнасці адзін ход толькі. Давай, выкладай. О, мечнік, добра. То мы зараз мароз згуляем. Плясь табе на каўнеры.
Перамога. Ха-ха. Лах. А морозом мы шьёбнули уже. Ля, просто под горах. Так, ты высвятляецца добра ў гэтай гу... А ёпта, ты бачыў падтрымку з чата? Усё патлумачылі, лепш за сабе. A simple innkeep by trade, but a true maestro when it comes to Gwent. I'll remember that. Thanks. Помню, дзякуй. Давай, бывай здоровы. Як карова. Можа выйсці наваляць гэтым на вуліцы пасля такой гульні. Нешта мне папёрла. Бля, сапраўды зараз будзе мардабой. Then fuck off. Тады спірдаляй, кажа ён. Нам тут таких не трэба. Што ты кажаш? Табе супакойся, курва. Haven't done anything to you, so just calm down. Бачылі, блядь, як гэта, слухай, джедай. Of course not. He done nothing. Horsel's working witchcraft. Get him! Ты упэўнены? Это что было такое, Геральт, ёпта мать? А их лутать можно? А, бляха, ништуки. Бадяги. Только заляцаться и умеют. Курва, у кишенях пусто. А что у куфары? Гэта маё? Так, гэта маё. Памятаю, што знаходзіў гэта. Гюнтер Адзім. Ха, бля. Ведаеце, як пераклала шаіха яго на імя? Гюнтер Абдзім. У адным выпадку Абдым, у другім Абдзім. І, падаецца, трэці быў яшчэ выпадак, ён неяк вось гэты дым потым ператворыў на нешта іншае. Я просто, блядь, ачмурыў, калі пабачыў. Чамусьці ён вось гэта О вырашыў, што гэта, як гэта называецца часціца мовы, аб. Пра нешта, пра гэта вось, аб гэтым, выкраці. Жудасна. Малая, слухай, у тебе, я бачу, там ёсць карты. Так, давай на продаж. Got anything interesting under the counter? Depends what you're after. А вось гэта я памятаю, што спрабаваў перакласці, чамусьці не захавалася. Так. О, чаму є ўсё чырвонае, я нічога прадаць не магу. Забірай секеру. Так, гэта што, нейкі прах? Смецце? А навошта я падбіраў? Скуру прадамо. Скуру прадамо. Гэта хто? Белый воўк прадамо. Фіялы мне патрэбныя, наколькі я памятаю. Паношаная скура прадамо. Драбіна. Мне падаецца гэта ўсё. Чакай, што там было? Драбіна. Так, драбіна. То я не памятаю, пераклаў як лесвіцу, ці драбіна. Вуду. Сетка. Усё, гэта ўсё не трэба. А аддай вось пудзела. Я ведаю, што гэта вельмі карысная рэч. І гэта аддай. Усё. Малайцы, малайцы. Ну што, мяркую, на гэтым мы скончым. Як бачыце, штосьці перакладзена, штосьці не, але ў асноўным тое, што вы сёння пабачылі не перакладзены, гэта не мая віна, гэта віна таму, што ёсць багі. Таму, калі раб, я вельмі спадзяюся на гэтае. Вам вядома, як гэтыя багі выправіць. Хто гэта будзе глядзець у запісы, а хто можа будзе ведаць зараз там знаёмых, незнаёмых, каб падказалі, што можна зрабіць, каб іх выправіць, гэтыя багі. Ці абысці, лепш так сказаць, то буду вельмі ўдзячны. На гэтым мы скончым. Давай паглядзім, куды мы пойдзем у рэйд на твічы. Чакай. Там было цілім. Гэта хто прыслаў? Будзем чакаць цалкам пераклад гульні. Так, я так і зразумеў, што публікаваць гэта не варта, праз тое, што трэба спачатку скончыць, а ўжо потым будзем публікаваць. Ёсць Ралев, ёсць Лепус. Сёння пятніца, слухайце. Я вось не памятаю, ці мы былі ў Лепуса, ці не былі.
Лепус гуляе ў нейкае турускае княства. Tales of Meadows. Усё, тады да Лепуса. Тады дакладна да Лепуса. Усім велічэзны дзякуй. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Мы з вамі пабачымся ўвечары на Helldivers, а 6 гадзіне па Варшаве вечара. Усё, усім пакуль.